Зіма давно не цешыла жыхароў Брэсчыны такім спрыяльным для гэтага спорту надвор'ем. Таму адкрыццё спаборніцтваў стала сапраўдным святам. Да магчымасці правесці выхадны дзень на свежым паветры удзельнікі лыжні аднесліся з энтузіязмам. Нам это дело нравится самим, а тут положение о проведении областной лыжни, конечно, мы с удовольствием поехали, чтобы поучаствовать. По возможности показать неплохие результаты, но главное поучаствовать. Приветствуем команду города Бреста! Урачыстае шэсць удзельнікаў спартакіяды і кароткае прывітальнае слова. Пасля самая відовішчная частка – камандная эстафета. Дыстанцыя 1200 метраў. Удзельнікі з усіх раёнаў Брэсцкай вобласці, 3 ўзроставыя групы і вялікае жаданне перамагчы. Усё гэта зімовая спартакіяда «Брэсцкая лыжня». Але перамога тут не галоўная, важны удзел. Першымі стартуюць прадстаўнікі выканаўчай улады. На чале каманды аблвыканкама кіраўнік вобласці Анатоль Лис, вялікі прыхільнік лыжнага спорту і актыўны удзельнік Брэсцкай лыжні. Много зрителей и особенно детей много. Это говорит о хорошей организации. Практически все руководители или заместители органов исполнительной власти принимают участие. Это тоже важно, что своим примером они показывают, как надо заниматься спортом и вести здоровый образ жизни. Развіццю спорту ў Брэсцкай вобласці надаецца значная ўвага. На працягу аднаго толькі мінулага года ў нашым рэгіёне быў адкрыты шэраг новых спартыўных аб'ектаў. В прошлом году открыт футбольный манеж, прекрасный, он по европейским стандартам, с помощью Федерации футбола нашей страны построен, и дети там могут заниматься круглый год, и особенно вот в таких условиях. В Пинске мы открыли хороший комплекс. В Ляховичском районе, значит, сделали гандбольный зал спортивный хороший. Кроме этого, мы открывали, был праздник в этом году в Иваново, где сделан хороший стадион с искусственным покрытием. Точно такой же в Высоком сделан. Трэцяе месца сярод выканкамаў заняла каманда Ганцавіцкага района, другое іх калегі з Баранавічаў. А золата спартакіяды здабыла каманда абласнога выканаўчага камітэта. У ліку пераможцаў Кацярына Алімкіна. Для яе прапаганда спорту не просто службовы абавязак. За здоровый образ жизни. Мы все пропагандируем его. И всем хочется быть здоровыми, всем хочется быть счастливыми. А занятие спортом – неотъемлемая часть этого. 3, 2, 1, стоп! Асобная эстафета для сілавых ведомстваў, супрацоўнікі якіх показалі выдатную фізічную форму. Трэцяй стала каманда абласнога ўправлення ўнутраных спраў срэбра ў дэпартамента аховы. А ўсіх супернікаў апярэдзілі выратавальнікі. Зрэшты, суперніцтва тут асаблівае, таварыскае. У нас традиционно уже сложились такие нормальные, дружественные, спортивные отношения именно по лыжным гонкам. Ну и, конечно, надо работать, надо стремиться и надо побеждать. Арганізатары спаборніцтваў зрабілі ўсё, каб цікава было не толькі спортсменам, але і гледачам на трибунах. Я сама не катаюсь на лыжах, но мне безумно нравится эта атмосфера, поэтому я пришла поболеть, и тем более выступают наши регионы близкие. А некаторых удзельнікаў лыжнага свята тутэйшая атмасфера натхняла на лірычныя радкі. Быстрее, выше и сильнее. Девиз у лыжников всегда. Нет в этой жизни ничего главнее, чем лыжи, палки и снега. Па заканчэнні эстафеты цырымонія ўзнагароджання. І хаця не ўсе каманды заваявалі медалі, на ўсіх хапіла добрага настрою. Валентин Бойко, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».